Супрацоўніцу беларускай чыгункі і маці траіх дзяцей Ганну Аблаб беларускі рэжым кінуў за краты на 11 гадоў. Двое яе дзяцей на момант затрымання былі непаўнагадовымі. Ганну затрымалі яшчэ ў 2021 годзе падчас масавых пераследаў у межах рэзананснай справы рабочага руху. У той дзень па ўсёй Беларусі прайшлі затрыманні рабочых, якія падтрымлівалі страйкавы рух і выступалі супраць гвалту, беззаконня і рэпрэсій пасля вядомых падзей 2020 года. Беларускія ўлады абвінавацілі Ганну ў здрадзе дзяржаве і ва ўдзеле ў экстрэмісцкім фарміраванні. Але за гэтымі цяжкімі артыкуламі звычайная беларуская жанчына, якая працавала на чыгунцы, выхоўвала дзяцей і не заставалася абыякавай да таго, што адбываецца ў краіне. Сёння Ганна працягвае адбываць пакаранне ў жаночай калоніі ў Гомелі. Яна ўжо правяла за кратамі амаль 5 гадоў, але наперадзе яшчэ доўгія гады няволі. За кратамі ў Беларусі працягваюць знаходзіцца людзі, чыя віна — сумленне, салідарнасць і жаданне жыць у свабоднай краіне. Сёння праабарончая супольнасць прызнае палітвязнямі каля 850 чалавек, і за кожнай гэтай лічбай чалавечы лёс, сям'я, дзеці і разбуранае жыццё. Важна называць іх імёны, важна гаварыць пра іх, бо маўчанне — гэта менавіта тое, чаго сёння ад нас і чакае беларускі рэжым. Свабоду беларускім палітвязням! Жыве Беларусь!